Кніга паўторанага закону, раздзел 34. Дык Майсей з раўніны Мааба ўзышоў на гару Неба, на вяршыню Пізгі насупраць Ерыхона. І паказаў яму Господ усю зямлю Галаад, аж да Дана, і ўсю зямлю Нефталі, зямлю Ефраіма і Манасы, ды ўсю зямлю Юды, аж па заходняе мора. Нагеб і абшар раўніны Ерыхона, горада пальмаў, аж да Сегора. І сказаў Господ яму: гэта ёсць тая зямля, якою я прысягну Абрагаму, Ізааку і Якубу, кажучы: я дам яе нашчадкам тваім. Бачыў ты яе вачамі сваімі, але не ўводзіш у яе. Там, у зямлі Мааба, з волі Господа памёр Маісей, паслугач Божы. І пахавалі яго ў даліне ў зямлі Мааба насупраць Бет-Пегора. І ніхто з людзей не ведае магілы яго па сённяшні дзень. Маісей меў 120 гадоў, калі памёр, але вочы яго не прыцьміліся, і не змарнела сіла яго. Плакалі па ім сыны Ізраіля 30 дзён на раўніне Мааба. Пасля скончыліся дні жалобы па Маісею. Ешуа, сын Нуна, быў поўны духам мудрасці, бо Маісей усклаў на яго рукі свае. І слухаліся яго сыны Ізраіля і рабілі ўсё, як загадаў Господ Маісею. І не паўстаў больш у Ізраілі прарок такі, як Маісей, якога ведаў бы Господ тварам у твар, па ўсіх знаках і цудах, з якімі паслаў ён яго, каб учыніў у зямлі егіпецкай перад фараонам і перад усімі паслугачамі яго і перад усёй зямлёй яго. Ды па ўсёй руцэ магутнай і па ўсіх дзівосах, якія учыніў Маісей на вачах усяго Ізраіля.